Першая до губернатора прийшла жыхарка горада, якая звярталася на прамую лінію ў пачатку сакавіка. У сувязі з планаваннем у райцэнтры новага мікрараёна ў жанчыны маглі забраць частку участка, замацаваную за домам. Зямлю яна выкарыстоўвае для вырошчвання гародніны. Іван Крупко запрасіў грамадзянку на асабісты прыём. Адказныя службы за гэты час павінны былі дэталёва прапрацаваць пытанне. И хочу сказать вам большое спасибо, что вопрос о земле и о праве на землю участок решился положительно. И быстро, и уже все мне замерили, все сделали, все хорошо. Поэтому большое вам спасибо. До губернатора таксама з просьбай звярнуўся кіраўнік фермерскай гаспадаркі. Пытанне тычылася працэсу набыцця акцый аднаго з сельгаспрадпрыемстваў. Фермер упэўнены, тэрміны прыняцця рашэння варта паскорыць. Существует такое 405-е постановление, которое каждой области ежегодно под ставку 6% под ставку выделяются ресурсы в рамках развития бизнес-плана или строительства объекта. Станоўчае рашэнне патрэбна для будаўніцтва і рэканструкцыі малочна-таварнай фермы. Гаспадар кажа, што ўмовы для ўтрымання жывёлы трэба стварыць як мага хутчэй. Як адзначыў губернатар, усё павінна быць па літары закона. Юрысты дадаткова пракансультуюць фермера і прапануюць варыянты.